Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў святочнай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, мяне завуць Ганна. Я капітан гэтай каманды Мары. Мы прадстаўнікі эканамічнага суда Гомельскай вобласці. Сёння са мной прыйшлі на гульню Ніна, Святлана, Вікторыя, Кацярына. Я веру, што сённяшняя гульня будзе не толькі цікавая, але і вясёлая. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску марозы, а па-беларуску ці верыце вы, што мяккі знак адносіцца да галосных літар? Падбярыце антонім да слова мерзнуць. У якім стагоддзі ўпершыню згадваецца Полацк? Як называецца страва з круп, якую варылі на каляды і ў памінальныя дні? У якім годзе адбылося ўз'яднанне Заходняй Беларусі з БССР? Як называецца апошні зімні месяц? Вузкія сталёвыя паласкі на чаравіках для катання на лёдзе гэта? Завей і снежань, раман гэтага аўтара, яго прозвішча назавіце. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-дзявочы, заўтра павольна, часціну мовы назавіце. Выява гэтага звера ўпрыгожвае герб Гомеля. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Светлана. Я набрала найбольшую колькасць балаў, выбираю беларускую мову і гуляю другой. Меня зовут Виктория, я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию история, буду гулять першую.
Мяне завуць Кацярына, мне засталася катэгорыя культура, і я гуляю трэцяй. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Вікторыя, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Вікторыя, шаноўная, я рада вас бачыць і, вядома, сёння віншую з Новым годам і калядамі. Дзякую, я вас таксама віншую. Вікторыя, раскажыце, калі ласка, ці любіце вы рыхтаваць падарункі? Так, я люблю гатовіць падарункі і гатую іх загадзя за 2-3 месяцы. Ого, не ў апошнія дні ў краму ідзеце. Скажыце, калі ласка, а у вашым доме ўжо ўсё прыбрана, ўжо зіхацяць ліхтарыкі? Так, уже на пачатку снежня паставілі ёлку, павесілі гірлянды. Уже ўсё блішчыць, свеціцца, зіхаціць. Так. Добра. Вікторыя, вы выбралі катэгорыю гісторыя. Ужо, калі я выбірала, то ўжо было выбраць паміж гісторыяй або культурай, таму я выбрала гісторыю. Зразумела. Ну, тады гуляем. Памятайце, святочнае пытанне ў нас сёння. Вы памятайце, што ў вас ёсць дапамога вашых сябровак. Не хвалюйцеся, ўсё будзе добра. І першае пытанне такое. Які мужчынскі галаўны ўбор быў самым зручным для зімы? Брыль, магерка ці аблавуха? Я толькі памятаю аблавуху чамусьці. Вы памятаеце, як яна выглядае? Да. А як яна выглядае? Як шапка такая з вушамі. З вушамі. А брыль, што такое, як выглядае брыль? Не згадаю. А калі яго маглі насіць, брыль? Узімку ці ўлетку? Брыль. Гэта ўсё-такі не да зімы. Не для зімы. Брыль не для зімы, гаворыць Вікторыя. А магерка? Магерка. А раптам магерка для зімы? Не, гэта магчыма, але я выберу аблавуху. Гэта ваш адказ? Да. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Капялюш, асабліва саламяны, гэта тое ж самае, што і брыль. Гэта летні галаўны ўбор. А вось магерка... Магерку рабілі з фетру. Гэта такая высокая шапачка. Яна таксама для зімы не вельмі добра падыходзіць. А вось аблавуха, шапка-вушанка з вушамі з такімі цёплымі. Вы правільна адказалі, малайчына. Дзякую. Наступнае пытанне, гісторыя, сур'ёзнае пытанне. Якая з вялікіх бітваў адбылася на свята стрэчання Гасподня ў 1348 годзе? Лядовае пабоішча, бітва на Стрэве ці бітва пад Грунвальдам? Так, стрэчання. Гэта калі сустракаецца зіма летам? З летам, так. Стрэчанне Гасподня, сустракаецца зіма з летам. Лядовая тут па логіцы, гэта калі яшчэ лёд на рацэ, так? Ці на возеры. А вось бітва на Стрэве, либо пад Грунвальдам, Грунвальд Б. Бітва на Стрэве. Бітва на Стрэве. Я прымаю ваш адказ. І сапраўды, бітва пад Грунвальдам адбывалася ў ліпені 1410 года. А вось лядовае пабоішча, на тое яно і лядовае. Красавік 1242 года. А вось 2 лютага 1348 года адбылася бітва на рацэ Стрэва. Вы правільна адказалі, малайчына. Добра. Наступнае пытанне зноў святочнае. Вікторыя, якое народнае свята, што адзначалі нашы продкі, супадала з Новым годам? Васілле, Пакровы ці Мікола Зімні? Я
Адпавім на гэта пытанне Б пакровы. Пакровы, вы Да. думаеце? Памятайце, у вас ёсць дапамога вашых сяброў. Тут можна і спытаць у сябровак. Так што, Давайте звярнемся да сябровак. давайте. Сяброўкі, дапамажыце мне адказаць на пытанне. Василий. Василия. Василий. Отказываем. Покрова-то слишком, наверное, рано, а Отказываем. Микола Зимова это позже, наверное. Вот Василий, скорее всего. Давайте. Вікторыя, што атрымалі мы? Атрымалі падказку вашых сябровак, што трэба браць варыянт А. А што скажаце вы? Я выбіраю варыянт А Васілі. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Давайте разглядаць. Пакровы. Гэта народнае свята, якое адзначаюць восенню. 14 кастрычніка. І гэтае свята ніяк не можа супадаць з Новым годам, праўда? Мікола Зімні святкуецца таксама не на Новы год. А вось Васілле супадае са старым Новым годам. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Сяброўкі мои дарагія, дзякую вам вялікі. Вікторыя, ідзем далей. У старажытнасці славяне жылі па календары, які лічыўся ад стварэння свету. Які год будзе наступным паводле гэтага календара? Варыянты. 7532 год, 1445 год ці 5784 год. Вось пытанне дык пытанне. Нас цікавіць каляндар ад стварэння свету. Такое няпростае пытанне, але штосьці адно трэба выбраць. Вось правярайце сваю інтуіцыю на гэтым пытанні, Вікторыя. Вось як вам падаецца? Так. Я думаю, што гэта варыянт В 5784 год. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Спрачацца не буду. Такое няпростае пытанне. Паводле старажытнага візантыйскага календара, якім карысталіся славяне, хутка надыдзе 7532 год. Вы неправільна адказалі. Але вось прапанаваныя ў гэтым пытанні гады не выпадковыя. Гэтыя гады наступяць паводле мусульманскага і яўрэйскага календару. Нічога страшнага няма, ідзем далей. 5-е пытанне. Якая наступальная аперацыя Чырвонай арміі пачалася ў 1944 годзе на наступны дзень пасля Раства? Рагачоўска-Жлобінская, Віцебска-Аршанская ці Калінкавіцка-Мазырская? Ну, а вось трэба разабрацца. 44 год на наступны дзень пасля Раства. Ну, няхай это будзе Віцебска-Аршанская, калі Чырвоная армія пачала асвабаждаць тэрыторыі Беларусі. Так. Першы, дарэчы, населены пункт, які вызвалілі воіны Чырвонай арміі, гэта быў Камарын, Брагінскі раён. Гэта было ў верасні 43-го года. Ну і калі яны ішлі ад Камарына, то тады яны должны былі дайти до Гомеля. Так. Тады Калінкавіч і Мазыр таксама побач. Так. Потом Рагачоў-Жлобін, потом Так. уже Віцебскі, Палохіцы. І вы думаеце, што... Ну, вы ўсё правільна гаворыце. І вы думаеце, што 8 студзеня 44-го года гэта... Няхай будзе ўсё ж такі варыянт Б, Віцебска-Аршанская. Я прымаю ваш адказ. Дзякуй. Віцебска-Аршанская аперацыя пачалася ў чэрвені 44-го года. Толькі ў чэрвені. Рагачоўска-Жлобінская аперацыя ў лютым 44-го. А вось якраз Калінкавіцка-Мазырская пачалася на наступны дзень пасля Раства ў 1944 годзе. Вікторыя, вы неправільна адказалі.
Ну, крышачку не хапіла часу, каб дакруціць гэтае пытанне, праўда? Разважалі правільна. І апошняе пытанне. Якая страва была традыцыйнай для прыгатавання і спажывання ў калядны перыяд? Ну, размова пра беларусаў. Так. Дранікі, куцця ці сыта? Ну, тут я уже уважаю, что Б куцця. Куцця. Так. А што такое куцця? Вы спрабавалі калі-небудзь куццю? Не, Не, толькі дранікі. толькі дранікі. Ну так можа дранікі? Ну, я думаю, что гэта вариант Б куцця. Я прымаю ваш адказ. Дзякуй. Каша з яечных круп была абавязковай стравай каляднага перыяду, і гэта куцця. Дзякуй, малайчына Вікторыя. Так. Цудоўна. Вікторыя, у вас 40 балаў. Гэта даволі вялікая сума, але можа так стацца, што яе будзе недастаткова для таго, каб перамагчы ў гэтай гульні. У вас ёсць магчымасць прымножыць гэтую колькасць балаў. Хочаце? Не буду. 40 балаў вам хопіць? Няхай. Вікторыя, ужо як ёсць? Так. І што, не будзеце рызыкаваць? Не. Вы не рызыковы чалавек? Не. Ну што ж, Вікторыя, я віншую вас. Добрага здароўя, шчасцейка, дабрабыту вам, усяго найлепшага. Дзякую вам таксама. Всего самага лепшага. Дзякую. Святлана, я рада вітаць вас на святочнай вялікай пляцоўцы. Я вас таксама. Скажыце, ці любіце вы Новы год і каляды? Як вы святкуеце іх? Канешне, як і ўсе, я люблю і Новы год, і каляды. Мы з мужам амаль кожны год ездзім у вёску да бабулі, матулі і таты. І мы ўсёй сям'ёй святкуем гэтыя празднікі. Цудоўна. Скажыце, а калядаваць ходзіце? Мы самі не ходзім калядаваць, але сустракаем заўсёды гасцей, коли да нас прыходзяць часта. Трэба багата гасцінцаў. Цуд. Ну што ж, вясёлых святаў вам. Так, дзякуй. Святлана, ну а зараз катэгорыя мова. Гуляем? Гуляем. Першае пытанне. Якое з прапанаваных словазлучэнняў ужыта з парушэннем нормы? Абодва снегавікі, два снегавікі ці абое снегавікоў? Я лічу, што неправільна будзе абое снегавікоў. Апошні варыянт. Абое снегавікоў. А чаму? Таму што снегавік гэта мужскі род, мужчынскі род, Так. а абое сюды Не так бы падыходзіць? было А два снегавікі падыходзяць? два снегавікі гучыць. Гучыць. А абодва снегавікі? Абодва снегавікі. І тое, абодва. Вось мне здаецца, што абое снегавікоў. Абое снегавікоў. Я зразумела. Дзякуй. Я прымаю ваш адказ. Зборны лічэбнік абое ужываецца тады, калі ў складзе ёсць асобы рознага полу. Мужчына і жанчына. А тут снегавікі А тут мужчынскага мужчынскі род. роду. Малайчына, вы правільна адказалі. Дзякуй. Як правільна напісаць апошняе слова ў прапанаваным сказе? Ён паглядзеў на мяне і з-пад ілба, з-пад ілба адным словам ці з-пад ілба адным словам. Вось варыянты перад вамі. Я лічу, што з-пад ілба варыянт Б неверны. Так. Под лба, да, получается 3 слова. Так последний вариант, там получается «з», но вместе. Святлана, можа дапамогу сябровак? Ці пакуль не? Пакуль не, я падумаю. Мне здаецца, што будзе правільны адказ з-пад ілба В. Зразумела. Паглядзеў як? З-пад ілба. Гэта прыслоўе. Пішацца разам.
мы разглядаем два варыянты Б і В. Што напісаць? Якую першую літару? С ці З? А мы паглядзім на наступную. Наступная П, глухая. Значыць, мы пішам глухую С. Памыліліся толькі ў адной літары. Зразумелі? Правільны варыянт. З-пад лба. Першая літара С. Запомніце, калі ласка. Я запомню. Наступнае пытанне. Якое з прапанаваных значэнняў фразеалагізма «як леташні снег» з'яўляецца правільным? Нечакана, нікому не патрэбны ці вельмі прыгожы? Як леташні снег, гэта нікому не патрэбная. Вы думаеце, што менавіта такое значэнне? Ну, гэта ўжо тое, што ўжо прайшло, і нікому ўжо не трэба. Я зразумела ваш адказ, а вельмі прыгожы, як леташні снег. Не, усё ж такі нікому не патрэбны, бо лета скончылася, снегу няма, прашлагодні снег, будзе новы, прыгожы, Больш яшчэ прыгожы, прыгажэйшы. Я зразумела. Не пераканаць гэтую дзяўчыну. Нікому не патрэбны, гаворыць Святлана. І правільна робіць, малайчына. Цудоўны адказ. Наступнае пытанне. Адзначце правільны варыянт напісання лічэбніка 700 у творным склоне. 7 стамі, 7 стамі ці 7 стамі. Я лічу, што... Ой, у меня все отказы... Усе падабаюцца. В почему-то. Я лічу, што тут трэба адказаць 700, і гэта будзе верна. Пасля М што напішам? Пасля М будзе Ю. А чаму не 700? Таксама ж прыгожа. 700. Не. Не, Гэта неправільна. гэта неправільна, кажа Святлана. Ну што ж, няма чаго рабіць. Прымаю ваш адказ, Святлана. У складаных лічэбніках змяняецца кожнае слово. 700. Малайчына. Спасибо. Ідзем далей. Святлана, наступнае пытанне такое. У вас, дарэчы, іх засталося толькі 2, і у вас ёсць яшчэ дапамога сябровак. Вы памятаеце, Памятаю. так? Ну, вы можете і не выкарыстоўваць Я припасла на потым яе. Пасля 6-га пытання яе нельга ўзяць. Я ведаю. 5-е пытанне. Якое з прапанаваных слоў не абазначае расліну? Краска, барва, зёлка. Барва і зёлка. Лічу, што гэта расліны. Так. Краска не ведаю, што гэта. І здаецца, што гэта не расліна. А што гэта? Можа, птушка якая. Не буду рызыкаваць. Мае сяброўкі мне дапамогуць. Сяброўкі, дзяўчынкі мае дарагія, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на пытанне, якое я пакуль не разгадала, але думаю, што вы мне дапаможаце. Физиолка это точно травы. А нам надо то, что не з'является. Что такое барва? Барва получается, да? Все думают, что это барва? Я думаю, да. Я тоже. Святлана, вось што дзяўчаты нам гавораць, усе 4, што не абазначае расліну слова «барва». Ну, мне застаецца згадзіцца. Ну, яны мне дрэннага не пажадаюць, таму я адказваю барва. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. По-рознаму бывае. По-рознаму бываюць, памыляюцца гульцы. Але гэта не той выпадак, вы правільна адказалі. Спасибо. Барва – гэта колер. А вось слова краска па-беларуску – гэта кветка. І зёлка – таксама кветка. Цудоўны адказ, і дзяўчаткам можаце падзякаваць. Дзякую вам вялікі, дзяўчынкі мае. І апошняе заданне, Святлана.
У якім слове з прапанаваных націск падае не на другі склад? І вось 3 словы. Я наўмысна не буду іх прамаўляць. Вы самі можаце паспрабаваць прачытаць так і інакш гэтыя словы. Хлусіць. Вы думаеце, Я б так. хлусіць, Я да? прачытала гэта так, хлусіць. Хабарнік Хабарнік, так, і яліна. і яліна. Хлусіць і яліна верныя. Хабарнік. Ад якога слова гэтае слово ўтварылася? Хабар. Значыць, хабарнік таксама будзе на першы склад. А вы ж казалі хлусіць, Хлусіць. таксама на першы. Хлусіць не прыгожа. Давайте адкажам хлусіць. Добра, я прымаю ваш адказ. Яліна. Націск падае на другі склад. Вы правильно сказали. Хлусіць. Націск падае на другі склад. Святлана, а вось у слове хабарнік націск падае на На першы. першы склад. Хабар, хабарнік. Запомніце, калі ласка. Я запомню. Дякую. Святлана, вы ідзяце тым жа шляхам, што і Вікторыя. У яе 40 і у вас 40. Аднак яна адмовілася ад дадатковай гульні, а у вас ёсць яшчэ такая магчымасць. Я прапаную вам колькі балаў паставіць на кон, ці увогуле пайсці ва-банк, якім будзе ваш адказ. Я пойду в банк і ставлю ўсё. Цудоўна, Гуляць просто так гуляць. такое святочнае рашэнне лёгкага вам пытання, Святлана. Дякую. Пытанне вам такое. Колькі страў ставілі беларусы на калядны стол? 12. Гэта ўжо ваш адказ, ці яшчэ падумаеце? Это мой адказ. І ён правільны, малайчына! Святлана, у вас замест 40 ваших 80 балаў. Я вас віншую. Давайте вашу руку. Малайчына. Кацярына, шаноўная, я рада вас бачыць на гэтай святочнай пляцоўцы і, вядома, жадаю вам перамогі, а таксама ўсяго самага найлепшага, чаго жадаюць пад Новы год і каляды. Дзякую, я вас таксама віншую. Кацярына, скажыце, ці ёсць у вас якая-небудзь сямейная фірменная страва, якую вы рыхтуеце абавязкова ў гэтыя святочныя дні? Дранікі, конечно же, дранікі. Дранікі ў святочныя дні, так? А з чым ясце, дарэчы, са шкваркамі, ці са смятанай, ці проста так? Са смятанай. Ну, добра. Першае пытанне з катэгорыі культура. Як у праваслаўных беларусаў называецца зімовы пост, які папярэднічае калядам? Гэта Пятроўка, гэта Міхайлаўка ці Піліпаўка? Мне чамусьці кажется, што Пятроўка. Пятроўка. Не Міхайлаўка і не Піліпаўка. Ну, я так адчуваю. Неправильно. Короче, З народнымі святамі сябруеце? Сябрую, ну, так, щоб... Вось калі Пятроў дзень? Ну, Пятро явно не зимой. Не зимой? Наверное, это будет Пилипповка. А Міхайла? Пилипповка. Гэта канчатковае рашэнне. Ну, я чему-то так думаю. Вы правильно зрабілі. Малайчына. Доўжыцца піліпаўскі пост 6 тыдняў з 28 лістапада па 6 студзеня уключна. Ён усталяваны праваслаўнай царквой дзеля духоўнай падрыхтоўкі да сустрэчы свята Раства Хрыстова. Малайчына, цудоўна. Наступнае Дзякую. пытанне. Звярніце, калі ласка, увагу на карціну. Карціну Вітольда Бялыніцкага «Бірулі», што стала класікай беларускага пейзажу, мы ведаем як «Зімовы сон». А якую назву
гэтае палатно ніколі не насіла? Перад вясной, блакітная капліца і мінулае. Ну, вы ведаеце, як мне падказвае маё сэрца, што гэта мінулае. Гэта можа быць перад вясной, можа быць блакітная капліца, так как на карціне ёсць нешта такое вот светлае. Мне кажется, это не можа быць мінулым. Гэта ваш адказ. Прымаць ужо яго? Ну, так мне падказвае сэрца. Добра, я прымаю ваш адказ. З назвай «Перад вясной» гэтая карціна экспанавалася ў Барселоне у 1911 годзе. Да 1980 года гэтая знакамітая карціна вядомая як «Блакітная капліца». А вось назва «Мінулае» ніколі не разглядалася як назва гэтай карціны. Вы малайчына. Наступнае пытанне, ужо трэцяе. І вы памятаеце, Кацярына, што ў вас ёсць падказка вашых дзяўчат-сябровак. Для каляд, якія працягваюцца 12 дзён, характэрныя 3 абрадавыя куцці. А якую з іх спраўлялі перад вадохрышчам? Вялікую куццю, шчодрую куццю ці галодную куццю? Пожалуй, я звярнуся да маіх калег, сябровак. Да сябровак. Ну, добра. Дарагія мае калегі, сяброўкі, дапамажыце мне адказаць на гэта пытанне. Щедрый, да. Что там еще? Щедрая, великая. Мне тоже голодная. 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 Но все равно мне как-то ближе она. Кацярына, што дзяўчаткі кажуць? Кажуць, што трэба выбіраць варыянт В. Галодную куццю, яны кажуць, рыхтавалі, спраўлялі перад вадохрышчам. Ну, у мяне таксама я скланялася к гэтаму варыянту ответу, таму я пагажуся. Вы галодную. Добра, я прымаю ваш адказ. Ну, давайте згадваць. Вось калі вялікая куцця адзначаецца, спраўляецца перад першым святочным днём каляд. Гэта 6 студзеня, перад Раством, так? Гэта вялікая куцця. Шчодрая з мяснымі стравамі перад шчодрым вечарам, перад старым Новым годам, так? А вось галодная якраз перад вадохрышчам. Дзяўчаткам вялікі дзякуй і вы, малайчынка. Дзякуй, дзяўчаткі. Кацярына, ну а зараз давайте паслухаем урывак з песні. Снеги и зоры за окном заснули в хате все давно. Березка юная галем потиху стукае в окно. Кацярына, гэты музычны твор «Бярозка» гэта падарунак першаму беларускаму касманаўту. Хто з кампазітараў напісаў і падарыў песню на словы Анатоля Вялюгіна Пятру Клімуку, першаму беларускаму касманаўту? Эдуард Ханок, Ігар Лучанок ці Уладзімір Алоўнікаў? Ну, я более склоняюся к варыянту А, Эдуард Ханок. Думаеце, Эдуард Ханок. А якія песні Ігар Лучанок пісаў? Ну, яны вядомыя, просто назвы зараз не згадаеш, да, правда? Да. І песні Уладзіміра Алоўнікава таксама адразу і не згадаеш. Эдуард Ханок. Толькі так і не інакш. Да. Я прымаю ваш адказ. Касманаўт, двойчы герой Савецкага Саюза Пётр Клімук, першы беларускі касманаўт, прызнаваўся, што бярозка сагравала яго сэрца на арбіце і дапамагала ў нялёгкім касмічным палёце. Кампазітар гэтай песні Ігар Лучанок. Вы неправільна адказалі. Наступнае пытанне, 5-е, Каця. Самыя вядомыя персанажы жывёлы калядоўшчыкаў – гэта каза і мядзведзь.
а якія персанажы птушкі удзельнічалі ў калядных абрадах беларусаў? Гэта былі гусі, крумкачы ці буслы? Насколько я памятаю, это явно не гусь. Так, не гусей вадзілі. Гусь, кажаце, не. Не. А крумкач? Весне. Крумкач таксама не ворона. Так. Это будзе адназначна бусел. Так упэўнена гаворыце, Каця? Ну, я упэўнена прымаю ваш адказ. У беларусаў час ад часу сярод персанажаў птушак, калядоўшчыкаў, сустракаўся і жораў і дзяцел. Але ўсё ж такі пераважна разам з мядзведзем і казой вадзілі бусла. Вы правільна адказалі. Малайчынка, малайчынка. Апошняе пытанне 6-е, паэтычнае. Вось і прыйшлі жаданыя зімовыя дзянькі. Дык даставай схаваныя і саначкі каваныя, і лыжы, і канькі. А каму з беларускіх аўтараў належаць гэтыя радкі? Ніл Гілевіч, Рыгор Барадулін, Якуб Колас. Ну, я думаю, что это Колас. Колас. По стылю написання. Ну, калі гэта і Колас, то дакладна не новая зямля. Правда? Таму што там іншы рытм, ніхто з домашніх не згадае, чым рэчка Костуся займае. Якая іх звязала сіла? Чаму-то я думаю, что Колас. Колас. Я прымаю ваш адказ. Вось і прыйшлі жаданыя зімовыя дзянькі, пісаў Ніл Гілевіч. На жаль, вы неправільна адказалі, аднак, Кацярына, у вас 40 балаў. Паўтараеце шлях дзяўчат. Вікторыі і Святланы. Ну, Вікторыя адмовілася ад гульні, Святлана пайшла ва-банк. яна малайчына. Яна малайчына. У вас таксама ёсць шанс пайсці ва-банк і набраць такую ж колькасць балаў, як і Святлана. Ну, знаете, я не такая рызыковая, як моя коллега Светлана. Я на конусе баллы не поставлю. Поэтому не, хай застаецца то, што ёсць. Нехай у вас будуць ваши 40 балаў, і другое месца вы падзеліце з Вікторыяй, так? Ну што ж, я паважаю ваше рашэнне. Ёсць яшчэ магчымасць перадумаць. Не, хай будзе так. Дзякуй. Я яшчэ раз вас віншую. Хочацца пажадаць. Хай вам шчасціць. Дзякуй. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак пасля святочнай гульні я з задавальненнем перадаю Святлане. Святлана, валодайце. Цяпер ён ваш. Вялікі дзякуй за гульню. Мне яна вельмі спадабалася. Жадаю ўсім не цурацца беларускай мовы. І я ў гэтыя святочныя дні кожнаму жадаю шчасця, здароўя. Віншую ўсіх з Новым годам і калядамі. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.